Мы уже закрынули, смотря по порядку. Следства зрабіла афіцыйны запыт, потому что им трэба было доказать, что все народы, всеагульная падтрымка Александра Григоровича існавала на паўстанні на лета 20-го года. Яны зрабілі запыт у Акадэмію навук про тое, ці праводзіліся нейкія сацыялагічныя даследаванні, і калі яны праводзіліся, то якія былі вынікі сацыялагічных даследаванняў. Адказ на афіцыйным бланку Інстытута сацыялогіі, по-моему, спадар Коршунов уже не был тогда дырэктарам, уже был іншы дырэктар, прыйшоў, і ён вельмі здзівіў усіх, в першую чаргу нас, фігурантаў справы. Значит, па стане на чэрвень 20-го года падтрымка Александра Григоровича складала всего 15% па дадзеных Інстытута сацыялогіі. Гэта афіцыйны дакумент? Афіцыйны дакумент. Я могу даць спасылку на крымінальную справу, дзе гэта афіцыйны дакумент захоўваецца. Быў яшчэ адзін чалавек, у якога падтрымка таксама складала 15%. Гэта быў спадар Бабарыка. То бок рэйтынг Бабарыкі практычна роўны рэйтынгу Лукашенко. І тут узнікае пытанне, а за што ж тады арыштавалі Бабарыку?